Шулька, ну як? Зима дык зима? Ідзем на пасеку? Прывітанне, сябры. Зима дык зима. Лыжы, санкі, выцінанкі. Всё як мае быць, як у дзяцінстве. Не ведаю, як у вашых рэгіёнах, але у маім у часы дзяцінства -20, -25 было нармальнай з'явай. Вось. Снегу троху прысыпала. Я, карыстаючыся гэтым, вырашыў трошку эксперыментальна, імправізацыйна прысыпаць і вулікі, вось, якія нізка ў мяне стаялі. Выйшлі такія вось сумёцікі. Мабыць, трошку цяплей будзе пчолкам. Вось, наконт вуглекіслага газу ёсць розныя меркаванні, і зноў такі некаторыя там кажуць, што, маўляў, трэба як мага больш вуглекіслага газу, але чым яго болей, сябры, тым і сырасці болей. І што, маўляў, пчолы будуць лепей спаць, умоўна спаць, што ім будзе лепей зімавацца, але я за баланс, я за раўнавагу. Я за прыродны падыход. Вось у прыродзе пчолы, калі жывуць без чалавека, зараз ім, на жаль, ужо асабліва няма дзе жыць, яны жывуць у дупле, і у іх там ёсць нейкія шчылінкі, нейкае вакенца, якое яны памяншаюць, павялічваюць, так? Пад свае патрэбы рэгулююць там нешта. І, ў прынцыпе, у іх ёсць і вуглекіслы газ, і кісларод, і ўсё ў іх ёсць. Ось таму я лічу, што патрэбна вентыляцыя, каб лішак вуглекіслага газу абавязкова выходзіў. Вось, а свежае паветра з кіслародам у нас будзе дадавацца. Вось, праз нашу канвекцыю. І такім чынам, я думаю, гэта важней, чым наяўнасць кармоў. У тым сэнсе, што пчолы нават могуць асыпацца у вясну, калі у іх будзе лішак сырасці і вуглекіслага газу. І тады корм не дапаможа. Але ў цэлым корм таксама вельмі важна, таму калі няма корму, не будзе і пчол таксама. Вось, таму тут мы збалансоўваем гэтыя рэчы. Усё важна, дробязяў няма. Вось. Тут у нас прылётнае вакенца. Вентыляцыя у мяне такая невялічкая, прыблізна 5 сантыметраў на 8. Знізу вулікаў такіх, маіх вось гэтых самаробных. І доступ да гэтага вакенца я забяспечыў, проста зрабіўшы такую атуліну ў снезе і воткнуўшы туды трубкі каналізацыйныя. Вось. Гэта такі чарнавы варыянт. Учора прыдумаў, зрабіў, каб яны выходзілі туды, у пустую прастору, пад вулікам, і там у нас знаходзіцца вентыляцыйнае вакенца. Каб лішак, сябры, вуглекіслага газу у нас выходзіў з паколя. Вось. Такое заснежанае поле у нас. Такія палеткі. Там ёсць. Вось. Я такую зіму люблю. Спадзяюся, што і вам яна па душы.
Потому что зима повинна быть зимой, лето летом. Вось, я думаю, і пчолам лепей гэта, чым пастаянная сырость. Вось. Каналізацыйная труба, вось, воткнутая. Так. Там у нас ось приблизно ось так. Прямо под центром вулика, там где она находится. Ось, все тут не забилось снегом. Я тут, сябры, живу на месцы заўжды, могу проверить, калі раптам что снегом занясе. Змагу дать рады прочистить. Ці наогул тут можно отхинуть снег. Таму гэта не проблема. Вось. В принципе, з пчолами трэба і можна эксперыментаваць у добрым сэнсе, каб знаходзіць найлепшае творчае рашэнне і на сваім досведзе пераконвацца ў памылковасці або правільнасці падыходу метаду. Вось. Таму і я таксама эксперыментую. Ось так. І я не супраць любых меркаванняў, нават самых радыкальных. Напрыклад, я там у аднаго чалавека ў інстаграме пачуў, ён лічыць, што пчолы уначы там збіраюць нектар, лётаюць, значыцца, збіраюць там нейкі пылок. Вось, і нектар, я не ведаю, як можна збіраць нектар уначы, але пылок, мабыць, і ёсць, канешне ж. Ну, пакуль я не зафільмоўваў такіх фактаў, што пчолы лётаюць уначы. Але, сябры, хто яго ведае? Мы жывем у містычным сусвеце. Усялякае можа быць, і нельга вось так адкідваць адразу нават самыя неверагодныя рэчы. А раптам сапраўды некаторыя пчолы, пакуль мы спім, вылятаюць і шукаюць нейкі цудоўны шароўны нектар, які дае ім сілы. Вось. Хто яго ведае, сябры? Ось таму вось так. Ужо снег крыху адышоў. Та нічого, сябры. Подправім. Ось таму. Ось так сёння троху я такі натхнённы. Выйшаў. Ветер паўднёва-паўночны або усходне-заходні. Я так называю штиль. Гэта азначае зусім, калі няма ветру, сябры. Ветру рэальна абсалютна зусім няма. А ось такі у мяне тут маляўнічыя кавалкі дубу. Мабыць, рукі дойдуць калоду нейкую зрабіць, пакуль зімуе. А вось пра што дыхае наш бярлог. Наш пчаліны бярлог. Праз прагрэсіўную сістэму каналізацыі. А дакладней, каналізацыйных трубаў. Ну і вось, сябры, што галоўнае у пчалярстве, гэта праверыць цягу, як у печцы. Канешне, пакуль дроваў няма, пакуль мы не запалілі, то цягі, па ідэі, не павінна быць, так? Ці не, пішыце ў каментарах. Ось тут. Ух ты. Не, цягі няма, сябры. Все добра. Гэта азначае, што... Мабыць, нічога не азначае, ці тое, што пчолкі там крылцамі асабліва не машуць. Асаблівай цыркуляцыі няма. Канвекцыі, вось.
Ось тут нешта цікавае было. Ну, адным словам, пакрыху тут у нас нешта цыркулюе, так? Нешта тут пакрыху цыркулюе. Мабыць, я нейкай лухтой тут займаюся. Ну, сапраўды, сябры, надвор'е цудоўнае, дык вось няма чаго рабіць, ведаеце, так, як дуронік хожу тут, любуюся на снег. Ну, часам хочацца, ведаеце, упасці ў дзяцінства і рабіць такія рэчы, якія дарослы чалавек, ну, нават не будзе спрабаваць рабіць. Эксперыменты — гэта нашае ўсё, сябры.